Святое Писание вельмі важна час ад часу не просто читать словы и раздумывать над ихней, скажем так, логичной последовностью, а спрабаваць оживить вось той эпизод, які мы читали, нават паспрабаваць зрабіць сябе часткай гэтага эпизоду. Магчыма, нават карысна не толькі зрабіць сябе часткай гэтага эпизоду, уявіць, што мы там прысутныя, а пабыць у ролях тых герояў, якія напісаныя ў гэтым эпізодзе. Вось давайте уявім той эпізод, які мы прачыталі толькі што. Які гэта быў дзень? Што там было? Сонечна ці наадварот хмарна? Вы можаце кожны сваё зараз уяўляць, зноў як бы ствараць, ажыўляць гэты эпізод. Было там прахалодна ці цёпла? Якая тэмпература там была? Адчуйце гэта, так? Уявіце, што вы там. Вось, калі вы уявілі гэтыя геаграфічныя, кліматычныя асаблівасці, падумайце, дзе вы стаіце? Вы частка той групы, якая ідзе за Ісусам? Ці вы проста адзін з тых людзей, які стаіць на вуліцы і глядзіце, як Ісус ідзе? Ці вы зіраеце з вакна таго дома, праз які праходзіць Ісус? Што вы адчуваеце ў гэты момант, калі вы бачыце Ісуса, як нейкая жанчына пачынае крычаць? У грэцкім тэксце мы чытаем, што стаіць такі дзеяслоў, які абазначае не проста крык, а па-беларуску ёсць такое слова лямант. Яна пачынае лямантаваць, яна пачынае настолькі сильна крычаць. І з гэты ж дзеяслоў ужыты ў кнізе Апакаліпсіс, калі гаворка ідзе пра жанчыну, якая нараджае дзіця. Вось гэтая жанчына таксама пачынае крычаць. Давайте паспрабуем зразумець яе эмоцыі, яе думкі, чаму яна робіць тое, што яна робіць. Гэтая жанчына, названая Хананеенкай, паспрабуйце быць ёй, паспрабуйце адчуць той адчай жанчыны, у якой толькі адно дзіця. Больш за тое, гэта дзяўчынка. Чаму больш за тое? Таму што калі б гэта быў хлопчык, яшчэ можна было б спадзявацца на тое, што род гэта будзе працягнуты. Так, бо лічылася ў старажытнасці, што менавіта дзеці, сыны працягваюць род. А тут дзяўчынка, якая хворая, якая пантаная дэманам, скажем, пакутая дэмана, яна памірае. Вось гэтая жанчына баіцца, што яна страціць усё, што ёсць у яе жыцці. І тут яна бачыць чалавека, магчыма, пра якога яна некалі чула, але для якога ў яе неадназначна можа быць стаўленне, таму што мы не ўспрымаем так востра той канфлікт, які існаваў тыя часы паміж хананеямі з аднаго боку. Гэта былі язычнікі. І юдэямі з іншага боку. Паміж імі была варожасць, паміж імі была сцяна. І як, скажем, іншыя народы не любілі юдэяў. Нават у Рымскай імперыі тых часоў быў пашыраны антысемізм вельмі востра. Так і юдэі нікога не любілі. Яны ставілі сцяну, мяжу паміж сабой іншымі. І гэтая часам сцяна, скажем, становілася прычынай канфліктаў сур'ёзных, узброеных канфліктаў нават. Калі не канфлікты, дык проста напружанне сур'ёзнае існавала, недавера. Уявіце, як бы да нас зараз, вось як зараз там у Расіі бывае, калі прыязджае, напрыклад, много эмігрантаў з Азіі, як часам расіяне з такой непачцівасцю, нават з прыхаванай ненавісцю ставяцца да тых, хто прыязджае працаваць у іх. А гэтыя прыехалі азіяты. Можа, мы так не адчуваем, таму што у нас пакуль няма гэтай напружанасці. Дай Бог, каб не было. Але адчуйце, што адчувае гэтая жанчына, якая з аднаго боку вось дачка памірае, з іншага боку прыходзіць чалавек, які можа дапамагчы ёй. Але гэты чалавек з абсалютна іншага народу,
з якім мы канфліктуем, з якім у нас варожасць. Што адчувае яна? Паспрабуйце ўжыцца ў гэтыя пачуцці. Што думае яна? Цяпер зразумейце стан гэтай жанчыны, яе веру, наколькі яна была моцная, што яна ідзе услед за гэтым Ісусам не проста просіць, а крычыць: дай мне ацаленне, цалі мою дачку. Што яна можа адчуваць і чуць, калі гэты чалавек не звяртае на яе ўвагу? Калі ён увогуле нічога і не кажа, нібы ён глухі. Гэтая жанчына настолькі моцна крычала, што нават вучні не выцерпелі, каб толькі яна замолчала, сказала: ну, зверні ты ўжо на яе ўвагу. Яны ўжо настолькі раздражніліся на яе, што гатовы былі, каб іхні настаўнік, які прыйшоў толькі да юдэйскага народа, каб ён звярнуў на яе ўвагу, таму што гэта немагчыма было чуць. А ён маўчыць. А яна чуе гэтыя словы гэтых вучняў, толькі б яна адчапілася. І што адчувае жанчына, у якой ужо ўсё страчана, і апошняя надзея, гэтая дачка, вось-вось можа памерці. Яна ўсё роўна не адступае. Чуйце яе веру, чуйце моц і сілу, якая ўнутры яе. Яна ідзе і кажа, ўсё роўна працягвае крычаць. І тут нарэшце гэты чалавек пачынае гаварыць з ёю, але кажа ім словы вельмі страшныя: я пасланы толькі да загінуўшых авечак дому Ізраілева. Гэта страшныя словы, таму што ён паказвае, нагадвае ёй пра тую сцяну, тую варожасць, тую недаверу, якая існавала паміж юдэямі і іншымі народамі. У гэтым выпадку тых людзей, якія насялялі межы гарадоў Тыр і Сідон. Мы сёння чыталі паводле Матфея Евангелія, у Марка той самы эпізод расказваецца трошкі па-іншаму. Там гэтая жанчына названа сірафінікіянка. І гэтыя словы страшна пачуць. Што б зрабілі вы, калі б вы пачулі: адыдзі, я ўвогуле не да цябе прыйшоў. Ісус хоча выпрабаваць яе веру, наколькі яна моцная, наколькі ты гатова пайсці, як далёка ты гатова зайсці, каб я дапамог табе. Ён указвае їй на ту апошнюю межу, на тую сцяну, якую немагчыма было прайсці звычайнаму чалавеку. Усё. Успомні, я юдэй, кажа ёй Ісус. І успомні, хто ты. Але гэтая жанчына не адчайваецца. Большасць з нас, і я б таксама, калі мне кажуць не, я просто пачынаю маўчаць і адыходжу ад чалавека. Таму што, не, дык не, што ж зробіш. Я такі. Але гэта жанчына не такая, яна працягвае казаць. Ісус ёй кажа яшчэ больш крыўдныя словы. Яна кажа: Господі, памажы мне. А ён зноў адказ: нядобра ўзяць хлеб ад дзяцей і кінуць сабачанятам, сабакам. Так называлі юдэі ўсіх іншых прадстаўнікоў іншых народаў. Сабакі. Тыя, хто да каго ставіцца вельмі з такой пагардай, лічыць абсалютна ніжэйшым за сябе. Гэта вельмі абразлівыя, крыўдныя словы. Якая ваша рэакцыя ў гэты момант? Уявіце, што вы чуеце гэтыя словы. Ці як у Расіі можна там пачуць, правда? Отойди от меня, черномазый. Отойди от меня, узкоглазый. Што можа адчуць гэты чалавек? Але гэтая жанчына, памятаючы, што сапраўды Месія прыходзіць перш за ўсё да юдэйскага народа, яна ўсё роўна ідзе. Які мудры адказ. Але і сабачаняты ядуць крошкі, якія падаюць са стола гаспадароў. Яна ўсё роўна не адступае. Яна не адступае, бо яе вера гатовая зламаць усе сцены, усе перашкоды, якія пастаўлены чалавекам. І магчыма, Ісус наўмысна маўчаў,
Навмисно нічого не казав спачатку, а потім казав такі слова, які повинні були нагадати про це розділення, про цю стіну високу, китайську, яку немагчыма було нікому перейти. Каб яшчэ раз вучням показати, що може зробити віра, а що вона може зробити? Яна може разбурить самые моцные стены, які тільки поставлены чоловіком. Это стены національної ідентичності, державної ідентичності. Стены, які поставлены нашими відносинами поміж мужчинами і жінками. Пам'ятаєте, вучні ще раз, некілька разів докладніше не буває описано в Євангеліях епізоди, коли Ісус, наприклад, з жінкою розмовляє, і так само язичницею. І вони кажуть поміж собою, як ти ввогуле можеш розмовляти ще, крім того, що з язичницею, так ще й з жінкою. Знову ці межі, які, здавалося б, чоловіку немагчыма перейти, немагчыма переузести. І що робить віра? Вона розбиває усе. І вона переузыходить усе. Ісус відказує їй: «О, жінчина, велика віра твоя, нехай буде тобі, як ти хочеш». І оцелилась її дочка, у тую ж годину. Это менавіта тая вера, про яку казав апостол Павел, що у Ісусі Христе нема ні юдея, ні елліна, ні хананейки, нікого іншого. У Ісусі Христе нема ні жінки, ні мужчини. Не у тим сенсі, що ми перестаємо бути мужчинами чи жінками. Не у тим сенсі, що ми перестаємо бути білорусами, українцями, русскими, поляками, американцями, ці ким завгодно іншим. А у тим сенсі, що то, що нас раніше розділяло, тепер переузидено, його більше нема. Бо внутрі Христа ми не страчуємо з одного боку свою унікальність, як мужчини чи жінки, як національну унікальність. Але з іншого боку, це більше вже не перешкода, не стіна, яка стоїть поміж нами. І як тяжко чуть час від часу, що православні починають ділитися. Знаєте, ось як за межою це особливо видать. Ось є русский православний храм, а есть румынский православный храм, а есть сербский православный храм, а есть грецкий. И поміж ими межа. И они все православные, или один для русских и русскомовных, інший для румынов и так далее. Это означает, что мы дагэтуль еще не готовы, будучи вучнями Христовыми, мы еще не готовы переузести у своей голове все те межи, які ми збудували, і які ми дагэтуль будуємо. Ми ще як ті вучні, які дав Воскресіння Христового, не розуміють логіки Ісуса, а не ті вучні, які після Воскресіння казали, що у Христі Ісусі нема ні гэтых розділень, ні тих, ні інших, ні третіх, ні десятих. І ось нам треба вчитися зміняти свою логіку, зміняти своє мислення. Як нам бути... Бо ми кажемо, що я вірую, що Христос воскрес, але мыслимо ще так, ніби Він не воскреснув, да? і ми його ніби не знаємо. Ми ось як ті вучні у цьому епізоді, який ми читали. У нас тисячу причин, чому ми не готові певним людям оказати милость, любов, відкрити своє серце. Тому що вони американці ці русські, поляки ці українці, китайці ці африканці, буддисти, індуїсти. Ми постійно ділимо, забуваючи, що наша любов, наша добриня, вона для кожного чоловіка, незалежно від його ідентичності. І Ісус показує гэтым вучням, що їхня проповідь так само повинна бути скерована після Воскресіння на всіх людей. Тому що, коли ви вспомните, як перші десятигоддзі, коли жила церква, як тяжко християнам з тих, хто був юдеями, першим поколенням християн, яким тяжко було одійти від своєї ідентичності і донести гэту добру вестку про Месію, який прийшов у гэты свет, каб даць любоў і новую рэальнасць, новае царство усім людзям. Як гэты апостольскі сабор збіраецца і кажа, адны кажуць, не, хто хоча быць з намі, хто хоча быць вучнем Христа, той павінен прытрымлівацца ўсіх гэтых законаў, усіх правілаў юдэйскіх. Памятаеце, колькі там много было гэтых правілаў.
Зноў яны былі гатовыя, вучні Хрыста, пасля Воскресення, многія з іх паставіць граніцы тым, хто хоча прыйсці ў царкву, таму што яны яшчэ не памянялі поўнасцю сваю логіку. І вось гэты эпізод, ён расшырыў. Цяпер проста ўжо сёння падумайце, як адрэагавалі на гэтыя словы Хрыста, на гэтай падзеі вучні, якія казалі адну фразу, і што яны маглі ўбачыць, і што яны адчулі, калі Ісус зрабіў тое, што ён зрабіў. Ён паступова, крок за крокам, расшыряў перспектывы іхняга бачення, расшыряў перспектывы іхняга мыслення. І гэта тое, над чым мы павінны пастаянна працаваць. Мы павінны расшыраць гарызонты нашага сэрца, каб, як Христос, абаймаць кожнага сваёй любоўю, незалежна ад яго нацыянальнасці, пола, палітычных поглядаў, рэлігійных поглядаў, незалежна ад усяго гэтага. Як Ісус сказаў: «Вялікая вера твая, няхай будзе табе». Няхай нас таксама будзе вось такая вялікая вера, як у гэтай жанчыны хананеенкі, якая можа знішчыць усе перашкоды, якія стаяць на шляху да Господа.